Адкрытае акцыянернае таварыства «Сцяг індустрыялізацыі» пераходзіць з рэспубліканскай у абласную камунальную ўласнасць. Адпаведны указ падпісаў прэзідэнт Беларусі. Прадпрыемства стане часткай дзяржаўнага аб'яднання «Віцебскпрам». Сёння з калектывам фабрыкі сустрэўся старшыня нацыянальнай дзяржаўнай тэлерадыёкампаніі Беларусі Геннадзь Давыдзька. Ён ацаніў асартымент выпускаемай прадукцыі і актуальнасць мадэляў. Наш корэспандэнт Ольга Шмаргун пра філасофію беларускага брэнда. Прадпрыемства з амаль 90-гадовай гісторыі. «Сцяг індустрыялізацыі» спецыялізуецца ў асноўным на пашыве верхняга адзення. Паліто, плашчы, курткі і касцюмы. Сёння штомесяц тут выпускаюць каля 20 тысяч адзінак адзення. У разы больш трыкатажных вырабаў. Іх пачалі асвойваць каля года таму. Адкрылі новы цэх і 2 філіялы ў Баране і Обалі. Працаўладкавалі звыш 40 былых супрацоўнікаў КІМа, а яшчэ больш стварылі новых працоўных месцаў. Дзмітрый Мяшкоў у жаночым калектыве пашывачнага цеха толькі 3-й месяц. У аддзеле кадраў яшчэ нават не вызначыліся, які запіс зрабіць у яго працоўнай кніжцы, бо слова «швачка» не мае формы мужчынскага роду. Работаю я совсем недавно, сейчас, так сказать, на начальном этапе еще, и нравится очень. Получается, конечно, не все, но стараюсь прислушивать к советам более старших сотрудников. Сёння на фабрыцы працуюць каля 800 чалавек. Рэнтабельнасць вытворчасці 15%. Яшчэ некалькі гадоў таму на прадпрыемстве не было станоўчых навін. 2014 і 2015 з ваганнем курсаў асноўных валют выдаліся цяжкімі. Зараз даўгі скарачаюцца, эканоміка фабрыкі стабільная і па выніках года «Сцяг індустрыялізацыі» плануе выйсці на бесстратную вытворчасць. У нас много денег уходит на погашение наших расчетов с банками. Раньше уходило еще на погашение, у нас были проблемы с фондом социальной, проблемы с налоговой. На сегодняшний момент эти все вопросы закрыты, остались только банковские обязательства. И даже в этих условиях мы все равно поддерживаем свою текущую деятельность и осуществляем техническое перевооружение. То есть ежегодно мы где-то по 100 тысяч денег вкладываем в оборудование, расширяемся. Цэнтральныя мадэлі калекцыі – класічнае мужчынскае паліто. Філасофія віцебскага брэнда «Мужчына павінен быць стыльным і салідным». Старшыня нацыянальнай дзяржаўнай тэлерадыёкампаніі Беларусі Геннадзь Давыдзька ацаніў прадукцыю і застаўся прыемна здзіўлены і якасцю, і багаццем сучасных мадэляў. При наличии толкового руководителя из любой ситуации можно выходить. И пример этому утверждению вот эта вот ситуация на данном предприятии. Великолепная продукция, которая, естественно, находит свой рынок сбыта, гибкая политика в производстве, не засиживаются на одном месте, находятся остроумные решения управленческие, экономические. Калектыву віцебскай фабрыкі Геннадзь Давыдзька расказаў пра тое, што цікавіць усіх, пра тэлебачанне. Сёння Белтэлерадыёкампанія – гэта 7 тэле і 5 радыёканалаў. На кожным ёсць свае цікавыя праекты. Зусім хутка будзе рэалізаваная і яшчэ адна перспектыўная задума. Пачнуцца здымкі ўласных серыялаў. І кіраўнік тэлерадыёкампаніі усур'ёз задумаўся, ці не ўключыць у сцэнарый эпізоды са швейнай фабрыкі. Ольга Шмаргун, Дмітрый Котаў, навіны Віцебск.